Неважліва, наколькі сучаснае у цябе ўзбраенне, важліва тое, што ў галаве чалавека, які гэтым узбраеннем кіруе. Калі Барыс Кіт змог, то зможа кожны з нас. Ціха. А чаму? За 2 дня нация не делается. Гэта працэс пошука. Соблазняют тем, что они белорусы. И вот там рождается. Мясцовую дэмакратыю. Честность – это не национальная идея. Працягваем шукаць, прамаўляць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Усім прывітанне! В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X», праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, прамаўляць, намацаваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, з вами я ў студыі, Зміцер Лукашук, а маім гостцем сёння будзе, я адмыслова, вось бачыце, целую старонку выпісаў, як можна прадстаўляць, называць гэтага чалавека. Зачытаю не ўсё, тым не менш: навуковец у галіне калоіднай хіміі, былы супрацоўнік Інстытута агульнай і неарганічнай хіміі Акадэміі навук Беларусі, вынаходнік, футуролаг і навуковы журналіст, папулярызатар тэхнічнай навукі. Можна яшчэ працягваць. Карацей кажучы, Сяргей Бесараб. Прывітанне, спадар Сяргей. Спадар Зміцер. Вы просто не ўяўляеце, які ўсё ж таки выдатны гость нам сёння патрапіўся ў руки. Таму что нават калі не ўзяць там супрацоўнік інстытута, там калоідная хімія, ось гэты ўсіх незразумелых нам, простым людзям, словаў, одно слово: футуролог. Ну так. І мяне адразу зачапіла. Я адмыслова залез у тлумачальны слоўнік, так бы мовіць, у Вікіпедыю, каб прачытаць. І вот слухайте: футуралогія — гэта прадказанне глобальных зменаў жыцця чалавецтва на ўзроўні цывілізацыі альбо нацыі у бліжэйшай ці далёкай будучыні. Нацыі, прадказанні. Вот бачыце, якія словы. Зараз нам чалавек усё і раскажа, і прадкажа, что нас у бліжэйшым будучым, нас, я маю на увазе ўсіх, як нацыю, чакае, нацыянальную ідэю сфармулюе запросто, лёгка. Як неяк мне адзін з гасцей сказаў: «Я тут ненадолго, 15 хвілінаў, фармулюем ідэю і пайшлі, ўсё, і праграму закрываем». Праўда, так лёгка ўсё не атрымалася, але тым не менш, калі ўжо мы кажам про глобальныя змены ў жыцці чалавецтва на ўзроўні цывілізацыі альбо нацыі, то давайте вызначымся ад самага пачатку: на ваш погляд, а беларусы як нацыя сфармаваліся? Ну, ведаеце, што я скажу? Я ж як бы акадэмічная адукацыя, яна накладае свой адбітак, і я хутчэй як бы звяртаю увагу менавіта на спасылкі, на працы нейкіх навукоўцаў, якія раней гэта даследавалі. І тут вот, шчыра кажучы, у мяне адразу вспоминается Лемешонак, гэты дыскусійны вельмі чалавек, скажем так, неадназначна яго ацэньвае шмат хто, але вось мне Лемешонак запомніўся чым? Тым, што сказаў, што беларусы як нацыя не сфармаваліся. То бок ён раздзяляў краіны на нацыянальныя краіны як бы і такія, якія фармуюцца, якія бліжэй да канца фармавання, і якія яшчэ знаходзяцца на пачатковым этапе фармавання. І вось беларусаў ён аднёс менавіта да той нацыі, якая не сфармавана, то бок яна яшчэ толькі фармуецца. Сфармаваныя нацыі — гэта, напрыклад, вось палякі ці ізраільцяне. То бок нацыі, якія ўсведамляюць, як бы, якая ў іх нацыянальная ідэя, умоўна кажучы, гэтым выкарыстоўваюцца і гэтым кіруюцца. У гэтым сэнсе беларусы, яны як бы размытыя як нацыя. То бок вот Лемешонак сказаў, што яны пакуль не сфармаваныя. То есть, ну, вы пагаджаецеся з яго фармулёўкай ці вот вы кажаце, ці вы бярэце яе за базіс, але можете і свайго нечага, вот сваіх разважанняў дадаць? Ну, шчыра кажучы, маё бачанне нацыянальнай ідэі, што гэта нейкая частка самасвядомасці народа ці нацыі, якая дапамагае ёй упісацца у наваколле, у той свет, які у нейкі гістарычны момант знаходзіцца вакол людзей, ну, гэтай нацыі. Вось тое, што ім дапамагае жыць, гэта нацыянальная ідэя. Дапамагаць жыць можа быць і там за кошт аб'яднання ці за кошт матывацыі нешта рабіць. Вось. І вось калі глядзець на беларусаў, то, ну, я, шчыра кажучы, не бачу нейкай нацыянальнай ідэі, як бы я не бачу такой вызначанай нацыянальнасці. І тут справа хутчэй за ўсё у тым, што вельмі моцна размыта беларуская нацыя расійскімі наратывамі. То бок вось гэта. Змяшанасць, яна як бы ўсё ж такі мае месца і прытым для большай часткі гэта вось як, ведаеце, айсберг. Мы бачым вярхушку яго, гэта 10% ад усяго памеру. І вось, умоўна кажучы, мы што бачым? Мы зараз бачым вось нейкія культуралагічныя вяршкі, так бы казаць, ну, інтэлектуальныя эліты, якія кажуць нам, што вось нацыянальная ідэя такая-то, але мы не бачым 90% звычайных людзей, якія ўспрымаюць гэта зусім інакш, бачаць зусім інакш і ніколі пра гэта нават не задумаюцца. І скажем так, у ідэальных умовах дзяржава ці нейкі кіраўнік, ён павінен зрабіць так, каб вось інфармацыя ад 10% эліт інтэлектуальных прапітала, так бы казаць, 90%. У Беларусі таких прыкладаў правільнай, канструктыўна правільнага механізма вось гэтай прапіткі я не бачыў, і мне, шчыра кажучы, цяжка уявіць, ці будзе яно агулам магчыма. Ось, таму, як бы, таму што павінен быць запыт у людзей, павінен быць запыт. Запыт на нацыянальную ідэю есть у каго? Ізноў жа у інтэлектуальнай эліты, у тых, для каго гэта праца, гэта, напрыклад, гісторыкі, мовазнаўцы, філосафы, як спадар Мацкевич, да, для іх это як бы праца. А вось звычайныя людзі, працаўнікі МЗКТ, напрыклад, ці МТЗ, ім патрэбна нацыянальная ідэя? Пытанне такое хутчэй рытарычнае. Але калі паглядзець з іншага боку, вот что мы так, ці не зашмат мы патрабуем ад шараговага чалавека, ад грамадзяніна краіны? Можна тое ж, мы ж шмат кажам про тое, что вот беларусы не ведаюць сваёй гісторыі, напрыклад, ці вот як і зараз, вот, можа быть, трэба ім ці не трэба там нацыянальная ідэя. Але калі шараговага звычайнага паляка, француза, там, я не ведаю, нават брытанца ці аўстралійца спытацца, то апынецца, что і яны не ведаюць дасканала сваёй гісторыі, можа, больш на агульным узроўні, чым беларусы. Але тут таксама можна спрачацца, з-за таго, что беларусы не хочуць, ці з-за того, что ім просто не даюць інфармацыі. І про нацыянальную ідэю таксама: шараговы чалавек, ну что ён думае дзе-нибудь там, я не ведаю, на якіх-небудзь ускрайках Лондона про нацыянальную англійскую ідэю? Ну, ізноў жа, вось як я сказаў, што ідэя нацыянальная — гэта тое, што павінна спрашчаць жыццё чалавеку. Ён будзе думаць пра гэтую ідэю, успамінаць ее, калі ён будзе бачыць, што гэта відавочна спрашчае, паляпшае яму жыццё, робіць яго больш камфортным. В гэтым сэнсе вось мне, калі зноў жа казаць пра беларусаў, мне падаецца, што, умоўна кажучы, нацыянальнай ідэяй можа быць самаарганізацыя беларусаў. І вось, дарэчы, я ў гэтым сэнсе убачыў у 20-м годзе нейкія такія аналогіі з палякамі, якія мне вельмі спадабаліся, бо палякі, яны як бы хутчэй індывідуалісты, у іх няма гэтага згуртавання, вось як у азіяцкіх народаў нейкіх там, у манголаў, да, як бы яны гуртуюцца ў гэтыя вось, так бы казаць, групы нейкія, каб качаваць. Як было стагоддзі таму, так і зараз. Як бы палякі вось хутчэй, як еўрапейскі народ, яны індывідуалісты, але калі нешта здараецца, вот так імгненна нацыя аб'ядноўваецца. Я гэта ўбачыў вельмі відавочна, калі быў нейкі выпадак са знішчэннем дрэваў Белавежскай пушчы. Нейкая арганізацыя пачала выразаць як бы Белавежскай пушчы на польскай тэрыторыі дрэвы, і просто вся Польша стала імгненна, школьнікі, студэнты, пенсіянеры, і все поехали абараняць свае дрэвы. Ну, як бы у іх тут часто можна бачыць «Шануй зелень», вось гэту, да, як бы яны вельмі любяць сваю зеляніну, і варшавяне вельмі любяць сваю зеляніну. Я гэта бачу, і мне гэта, дарэчы, вельмі адрозніваецца ад таго, як у Менску адносіцца да зеляніны, як абразаюць дзікунскі гэтыя дрэвы, як бы просто, як бы пачварна. Палякі вельмі шануюць сваю зеляніну, і тут пачалі выразаць дрэвы Белавежскай пушчы, і туды кінулася там палова Польшы. І мне што спадабалася, што хтосьці, студэнты, умоўна кажучы, прывязвалі сябе ланцугамі да гэтых трактароў, якія зразалі, пенсіянеры варылі ім ежу, дзеці насілі ім гэту ежу, яны потым змяняліся. То бок агулам вось усе так дзеля адной справы аб'ядналіся імгненна. Як бы. І падобны механізм я ўбачыў у беларусаў 20-м годзе, калі імгненна пачалося аб'яднанне. То бок ідуць людзі, там раз нейкі чэрці выскочылі, напрыклад, імгненна ў сцэпку, як бы ўсё. Ну, то бок ніхто не задумваецца, это на ўзроўні інстынкту. Адкуль гэта было, дзе яно было схавана там 10-м годзе, напрыклад, як бы я не ведаю, але яно ёсць дакладна. Вось гэта вельмі прыгожая ідэя нацыянальная, як так бы казаць, склоннасць к самаарганізацыі вельмі прыгожая, і яна еўрапейская, мне падаецца, як бы, і яна ідзе поруч з індывідуальнасцю. То бок чалавек, ён як бы не абязлічваецца, ён асоба. Ну, кожны беларус — это асоба, безумоўна, это і зноў жа это еўрапейская такая, мабыць, рыса, але прытым гэта асоба можа складацца ў механізм, такі вялізны кулак, які можа разбурыць любую сцяну, у тым ліку і сцяну дыктатуры, на мой погляд. Так же ж, як палякі разбурылі сваёй салідарнасцю, кулаком сваёй салідарнасці камуністычнае гэта пекла, як бы я думаю, што і беларусы таксама так могуць зрабіць. А можа, яно вось так вельмі рэдка праяўляецца? Это у нас просто вось недавно было, 20-й год, мы памятаем гэтыя шчэпкі, гэтыя кадры, що ж таки інфармацыйныя тэхналогіі змяніліся, і гэта даходзіць шмат да каго. Яно можа было і раней, там, падчас акцый пратэстаў, там, скажем, у 96-м годзе. 96 быў чарнобыльскі шлях, вы ж памятаеце, які быў, калі рвалі плітку з зямлі, як бы, і варочалі міліцэйскія машины. Гэта просто, ну, гледзячы на гэтыя кадры, шчыра кажучы, не верыш, што гэта была Беларусь. Але вот калі глядзець на тое, як рэдка гэта здараецца і па якіх надзвычайных выпадках, можа, акурат такі для беларусаў яно где-то ёсць, ну, так глыбока, что гэта может быть не зусім такая ўжо сапраўдная беларуская рыса, а для беларусаў, вот як для індывідуалістаў, моя хата с краю, цішэй воды, там, як бы не моя справа, нация выживших. Ну так. А выжыванне патрабуе что? Не ў сцэпку хапацца, а ціхарыцца ў балоце, вот каб толькі макушка торчала, лепей, каб і яна не торчала. Але тут трэба глядзець, якая пагроза для выжывання. То бок калі для выжывання пагроза, напрыклад, нейкі астэроід, то хавацца як крот, ну, гэта просто адцягнуць пакутлівую смерць. То бок тут павінны аб'ядноўвацца навукоўцы нейкія, інжынеры, як бы, думаць, што рабіць. Калі выжыванне под гнётам дыктатара, напрыклад, ці чарцей, вось як там это НКВД, МВД і все гэта, да, ну, сапраўды лепш хавацца. І тут вось трэба гэта разумець, пралічваць доўгатэрміновыя рызыкі. То бок ты разумееш, што сёння ж ты схаваўся, калі метэарыт ляціць нейкі да цябе ці астэроід, да, ты схаваўся, ну, ён упадзе, калі ты нічога не будешь рабіць. Адносна дыктатуры, напрыклад, у людзей навязанае такое вось ураджанне, что, ну, і яно навязваецца ўвесь час, это наратывы про то, что, ну, мы живем недрэнна, мы живем недрэнна, усе так жывуць, все жывуць нармалёва, вось гэта беглае. То бок зараз інфармацыйны час, інфармацыйная эпоха, тут ужо іншыя механізмы працы, іншыя механізмы перамяшчэння вось той інфармацыі. То бок зараз не 37 год толькі за кошт таго, што мы живем в інфармацыйную эпоху. Вось і тут патрэбна, і у тым ліку і медыа, і самі людзі павінны ўспрымаць эту інфармацыйную эпоху, ну, як дадзеная і разумець, што кожны інфармацыйны наратыў — гэта паліва для тваёй галавы, умоўна кажучы. Я чытаў, не памятаю у каго, у нейкага таксама спецыяліста, про тое, што зараз, гэта было датычная вайны ў Ізраілі, зараз ідзе вайна не ўзбраення, а вайна наратываў. То бок неважліва, наколькі сучаснае у цябе ўзбраенне, важліва тое, што ў галаве чалавека, які гэтым узбраеннем кіруе. Вось і таму я шмат разоў, дарэчы, пісаў і ў каментарах «Нашай ніве», напрыклад, да, про тое, што навошта, хлопцы, вы тыражуеце наратывы таго боку? Вы просто прасоўваеце ў свядомасць людзей, прасоўваеце іх здымкі, іх дзеянні, там, я не ведаю, іх сямейныя нейкія там бязглуздыя гісторыі. Навошта вы гэта робіце? Вы разбураеце так фактычна. Інфармацыйнае поле грамадзян беларусаў, разумееце, як бы вось. Таму у гэтым сэнсе, конечно, патрэбна, ну, нацыянальная ідэя у агулам, фармаванне гэтай ідэі, яго патрэбна упісаць у інфармацыйную эпоху, у тренды інфармацыйнай эпохі. І вось у гэтым сэнсе чаго нам не дастае, у тым ліку і дэмакратычным нейкім сілам, да? Не дастае, так бы казаць, моста паміж культуралагічным базісам, это філосафы, мовазнаўцы, гісторыкі, мастацтвазнаўцы нават, да, і людзі, якія арыентуюцца ў тым, як працуе інфармацыйнае грамадства. То бок это могуць быць і журналісты, і нейкія блогеры, людзі, якія часцей інтуітыўна успрымаюць інфармацыйную эпоху і навучыліся ў ёй плыць, кіраваць там сваімі суполкамі і ўзаемадзейнічаць. Вось няма нейкага пераходнага варыянта, і атрымоўваецца, што ў нас ёсць мноства нейкіх там, умоўна кажучы, тэлеграм-каналаў, ёсць нейкія навіны, ёсць нейкія воблакі навінаў і ёсць вось эта суполка інтэлектуалаў, так бы казаць, гуманітарных, якія адказваюць за фармаванне ідэі, але няма таго, што данясе, няма таго, што звяжа. І, ну, я не разумею, атрымоўваецца, што як бы патрэба ёсць, умоўна кажучы, запыт ёсць, то есть грамадства наше, яно прымае, напрыклад, наратывы Лукашэнкі, яно іх прымае, яны як бы пранікаюць туды, але я лічу, што яны іх прымаюць, таму што нічога іншага ім не даецца, ці яно, можа, даецца, але не даносіцца, бо ў гэтым сэнсе лукашысты выкарыстоўваюць хутчэй за ўсё напрацоўкі расейцаў, а расейцы вельмі умела працуюць з прапагандай, велізарныя грошы на гэта выдаткоўваюцца ў іх. Вось я бачу нават справаздачу, нейкі зліў там быў з адміністрацыі Пуціна, справаздачу пра выдаткі на інфармацыйную вайну, аграменныя выдаткі. Вось расейцы гэтым займаюцца, яны гэтым цікавяцца, яны гэта разумеюць. Беларусы, беларуская вот дэмакратычныя сілы беларускія, яны гэта, здаецца мне, абсалютна не разумеюць. І ізноў жа вось нейкія такія індывідуальнасці, яны асобна, народ асобна. Вось трэба нешта ў гэтым сэнсе змяняць. То бок патрэбна глядзець на фармаванне нацыянальнай ідэі як на задачу інфармацыйнага развіцця інфармацыйнага грамадства беларускага. Вось, і гэта, дарэчы, таксама і ваша справа. Ведаеце, я прыгадаў, мы былі у Штутгарце з прэзентацыяй вось нашай кнігі сумесна с Александром Помидоровым, такі музычна літаратурны у нас такі быў выступ, і я прыгадаў, як у 20-м годзе падчас дваровых сустрэч беларусы открывалі для сябе ўсё фактычна беларускае, і музыку, і гісторыю, там гісторыкаў слухали, і літаратуру, і тэатр, і філасофію, все, і на ўсё глядзелі вот такими вачыма. І я кажу людям, а там сабраліся в асноўным не тыя, хто пасля 20-го з'ехаў, а Штутгарт такая там у іх суполка ўжо сталая, хто даўно ўжо там па эканамічных розных прычынах прыехаў, але цікавіцца ўсё адно беларускай тэматыкай. А вот і я кажу: «Ну вот як так можна? Ну вот все такие там: ай, «Тры чарапахі». Дык вольскі «Тры чарапахі» свои 26 гадоў ужо лупіце, і ты адны і тыя ж самыя «Тры чарапахі», колькасць не змянілася і якасць выканання, і тэатр купалаўскі колькі там ужо часу стаіць на адным і тым жа месцы, і пісьменнікі пішуць, і кнігарня пісьменнікаў цэнтр. Дзе былі гэтыя беларусы? Чаму яны у 20-м годзе толькі вот усё гэта знайшлі, убачылі, пачулі?» Поднялася одна дзяўчына, жанчына, і кажа: «А можа быть, это не мы, а вы виноваты?» Говорю: «У сэнсе?» «А вы тихо нам про гэта, про ўсё рассказывали. То есть вот атрымліваецца, вот 10 працяг вот ваших думак: мы вот как бы нібыта ўсё ёсць, нібыта ўсё прамаўляецца, але неяк вот ці ціха, ці не тымі словамі, ці не тымі сродкамі». Ну, ведаеце, што я скажу, ізноў жа паўтару сваё слово: няма трансфера, няма прамежкавого этапа трансфера гатовых ідэй да карыстальнікаў. Няма гэтага вось у нас трансфера, да. А карыстальнікам это трэба? Яны прымуць любое, яны прымуць любое, просто каб запоўніць інфармацыйны вакуум. Зараз інфармацыйны гэты вакуум запаўняе расійскі бруд, на самой справе вельмі нізкаякасны расійскі бруд. Брудам харчавацца доўга нельга. Ну, чалавек же все-таки адчувае нават сам, як это сумленне показвае, что ты, гледзячы вось гэты расійскія серыялы, ты дэградуеш, асабліва пасля 20-го года і пасля таго, што робіцца зараз у Беларусі, пасля таго, як змянілася адношанне і да гэтай вайны, якую яны распачалі, да. У іх серыялы там пра вайну, пра Вагнер, там пра гэтых іх паліцыянтаў, дзікуноў. Ну, людзі ж разумеюць: адзін раз можна паглядзець, два разы можна паглядзець, а потым ты пачынаеш, сумленне твоё пачынае табе казаць, што, хлопец, ну, ты нешта робіш не так. Як бы, да? То бок чалавек, ну, сярэднестатыстычны чалавек, ён будзе все-таки сумленнем адчуваць, што трэба нешта змяніць. І таму многія ізноў жа, як вот вы кажаце, напрыклад, людзі, якія выраслі пры Лукашэнку, асабліва пакаленне, якое вырасла пры Лукашэнку і не бачыла нічога акрамя Лукашэнка. Бо я, напрыклад, трошки старэйшы, я памятаю яшчэ час, калі по тэлебачанню транслявалі выступы з Верховного Совета, і там енк ты стаяў, як бы мне вельмі падабалася глядзець, як яны там спрачаліся, іх дэбаты. А зараз вырасла пакаленне моладзі, якія акрамя Лукашэнкі нічога не бачылі, і яны бачылі толькі тое, што ён ім піхаў, піхаў, піхаў. І таму, умоўна кажучы, калі простыя словы такія людзі чуюць, напрыклад, на гітары калі хтосьці грае, для іх гэта як свежае паветра, яны кажуць: «Божа, што гэта?» Ну, да, то бок, ну, для мяне, напрыклад, там Анемпадыстаў ці той жа Вольскі, яны такія класікі абсолютно вечныя, якія са школы яшчэ былі, як бы. Для больш маладых людзей гэта просто як свежае паветра. І настолькі велізарная розніца паміж, напрыклад, тым, што транслююць расійскія поп-зоркі, гэты з'ехаўшы з глузду Кіркораў, напрыклад, там, ну, гэта ж просто вар'яцтва нейкае, да. І вось это светлае, чыстае, якое ты адчуваеш сэрцам, беларускае. І вось праз гэта менавіта да многіх у 20-м годзе прыйшла беларускасць. Про тое, што, здаецца, як бы, ну, не павінна падабацца там ці што, незразумелая мова, але твоё сэрца табе падказвае, што гэта тваё, і людзі пачынаюць плакаць нават, як бы, да. То бок ад беларускай мовы, ад вось этой пяшчотнай, ласкавай. Гэта лепшы паказчык якасці і лепшы паказчык узроўню кантэнту, і да гэтага трэба імкнуцца. То бок у нас ёсць такія майстры, якія могуць так фармаваць кантэнт медыйны, каб кранаць самыя тонкія струны чалавечай душы, беларускай душы. Вось Вольскі адзін з іх. Сергей, але ж глядзіце, ну, не толькі 20-м годзе гэта ўсё пачалося, пачулася. Ну, вот я вяртаюся, існавала ж гэта даўно. Чаму вот гэтая беларуская пяшчотная мова, якая, як вы кажаце, пачуў, сэрца адкрыў і слёзы пацяклі, яна не выклікала ніякіх пачуццяў, а нават адтаржэнне выклікала і раней, і там у 80-е, там у 90-е, і цяпер мы тое ж самае бачым. Да, ёсць вот такія прыклады, яны вельмі радуюць, але гэта адзінкі, десяткі, сотні, хай сабе, на фоне мільёнаў. Ведаеце, што ёсць такое выказванне, я чуў про тое, што сімвал атрымоўвае жыццё, калі яму прыносіцца ахвяра крывёй. Так жа ж і мова зараз. Многія, ну, па-першае, удакладненне про тое, што 96 год, 2000 годы, 10 годы, як бы развіццё інтэрнэта і, скажем так, яго пранікнавенне ў грамадства было меншае. То бок людзі бачылі меней, меней асацыяцый з'яўлялася ў галаве. Зараз, у 20-м годзе, калі вельмі высокі ўзровень лічбавага свету, вот, пранікнавення лічбы ў грамадства, і все убачылі той дзікунскі гвалт жнівеньскі, які быў, сцягі бел-чырвона-белая, беларускую мову, і ў іх гэта ну, асацыявалася абсалютна як бы мёртвай такой хваткай звязалася, і все. І зараз ужо працуе не свядомасць, ужо працуе падсвядомасць, нейрафізіялагічныя нейкія функцыі. Калі ты чуеш мову, ты адразу вспоминаешь 9 жніўня, як бы. Калі ты бачыш сцяг, ты вспоминаешь 9 жніўня, як бы. З таго часу мінула амаль 4 гады. Ну, фактычна, можна сказаць, выросла новае пакаленне. Ну, пакаленне 25 гадоў лічыцца. Ну, я умоўна, але тыя людзі, якім было 12 і якія там ці не звярталі увагі, ці ім было не да таго, зараз ужо 16, дарослыя людзі, лічы, і яны таго не бачылі ці не памятаюць, ці дзесьці там яно на ўскрайку свядомасці, а яны зараз раслі пры вось во гэтым во канкрэтным гвалце і рэпрэсіях. Яны зараз это ўспрымаюць, ну, як, ну, так у нас заўсёды было, гэта нормально. Ну, тут же ж, з іншага боку, як я заўсёды кажу, і гэта, дарэчы, словы, калі не памыляюся, Аксаны Зарэцкай, про тое, што яна кажа: які бы вы не былі, якога прафесійнага ўзроўня, якой прафесійнай якасці ці накірунку спецыялістам, станавіцеся публічным, ваш голас павінны чуць, бо калі вашага голаса няма, яго забярэ той, ну, хто хоча яго скрасці і выкарыстае для нейкай чорнай справы. Я тысячу разоў убачыў гэта пацверджанне про тое, што калі вось, напрыклад, беларуская навука, навукоўцы беларускія, іх не чуваць, яны баяцца нейкай публічнасці, яны не взаемадзейнічаюць з медыа. Вылазіць хто? Вылазіць Гусакоў. Вось гэты дзікі блазн, навуковы блазн, як я кажу, як бы, і які нясе абы што, ж нават расейцы смеюцца, як бы, што беларускі кіраўнік Акадэміі навук настолькі, як бы, настолькі просто малаграматны нейкі дзікун. Вось, і тое ж датычыцца кожнага чалавека. Мы чуем, ну, то бок наша выбарка гэта, яна статыстычна не рэпрэзентатыўная, таму што мы чуем галасы крыкуноў, мы не чуем галасы грамадства, бо грамадства у нас нямое, яно як бы баіцца штосьці сказаць, яна баіцца, як бы, зараз яшчэ пад рэпрэсіямі, баіцца неяк рэфлексаваць. І чуем мы толькі такія кропкавыя невялікія галасы тых, хто, ну, з'ехаў, напрыклад, за мяжу. Яны, скажем, яны не прадстаўляюць рэпрэзентатыўна тую частку велізарную і 16гадовых, напрыклад, якая засталася ў Беларусі. Гэта заўсёды патрэбна рабіць удакладненне, што гэта можа быць так званая памылка выжыўшага статыстычная. То бок мы чуем просто тых, каму зручна гаварыць, і гэта можа нас уводзіць у зман і сапсаваць там нейкія планы, таму што мы будем лічыць, што ага, вось адносіцца так, на самой справе могуць адносіцца інакш. Як улічваць усе такія акалічнасці, ну, мне складана сказаць, але хутчэй за ўсё патрэбна, каб быў нейкі ізноў жа інфармацыйна-аналітычны аддзел, ну, умоўна кажучы, у офіса, які б займаўся вось менавіта ацэнкай настрояў. Зараз спадар Геннадзь Коршунаў як бы штосьці пачаў такое рабіць. Вось я бачыў яго недавно вельмі цікавы пост наконт рэйтынгу даверу беларускіх палітыкаў. То бок можа, ён мог бы займацца і гэтай ацэнкай, але гэта вельмі фрагментарна пакуль існуе. Ну, такія матэрыялы, яны вельмі фрагментарна прадстаўлены, то хутчэй за ўсё ніхто гэтым не займаецца, і людзі глядзяць в асноўным на меркаванне медыа, ну, медыа там ці нейкіх палітолагаў. Ну, палітолог — это не статыстык, палітолог — это просто палітолог. Ось, таму як бы, ну, трэба нешта змяняць і трэба больш тэхнічна да гэтага падыходзіць. То бок гэта ўжо не жарты, інфармацыя — гэта не жарты, навіны — гэта не жарты, нейкія фэйкі — гэта не жарты. Все ўжо зразумелі, напэўна, што ад фэйка можа залежаць жыццё і групы нават людзей жыццё. То бок раней, ну, там нейкая фэйкавая навіна, ну что это, навіна, яна ніяк не ўдзейнічае, а зараз як бы большасць атрымоўвае інфармацыю з тэлеграм-канала, умоўна кажучы, не з тэлевізара, і таму інфармацыя, яна ўжо ператварылася ў зброю. Это ўжо такая сур'ёзная зброя, і як і з звычайнай зброяй, патрэбна уметь ёй карыстацца. Я троху вярнуся яшчэ да нашай тэмы от. Страху там выжыўшых под пазіцыі і паводзінаў беларусаў. Вы ўзгадалі Лемяшонка, а я ўзгадаю Латышонка Олега, які А, можа, я зблытаў, гэта польскі гісторык. Да. То я таксама Латышонка. А, ну вот бачыце. Да, вот зблытаў прозвішча, прабачце. Так вось, той же самы Латышонак, кажучы і про 20-ы год той же самы і узгадываючы першыя акцыі пратэста польскай салідарнасці, сказаў, что не трэба было высоўвацца, гэта ўсё было заўчасна, что гэта было дарэмна і толькі прывяло да рэпрэсій, да жыццёвых калізій, стратаў, трагедый і гэтак далей, трэба было чакаць зручнага моманту. І я так подумал, мы-то можем вот так вот думать: ну что это, як это вот такое, сядзець, чакаць нейкага зручнага моманту, а хто скажа потым, что вот гэты зручны момант, поехали? Латышонак і скажа. Да, можа, ён і скажа, але я до того, что а ці не ёсць вот гэта то ў прынцыпе, гэта выказванне, гэтае слово, гэта ну такая, можа, тое, что народ і думае, выказванне, вот думка з народа, з глыбіні. Вот ён-то так, звычайныя беларусы, может быть, нават звычайныя палякі, не нейкая такая актыўная там 5-процентная там частка актыўных людзей, а ўсе астатнія вот менавіта так і думаюць і так ставятся. Есть такое цікавае выказванне про тое, что той, хто у маладосці не быў радыкалам, у таго няма сэрца, хто сталым узросце не стаў кансерватарам, у таго няма розуму. Ну, прыпісваюць Чэрчылю, но, відаць, не. Ну і Латышонак вось прыкладна да таго ж і падводзіць, то бок з кропкі гледжання чалавеку даволі сталага ўзросту сапраўды, можа, так і зручней. Але ці можна праецыраваць яго меркаванне на ўсё грамадства? То бок я не ведаю. Ну, з другога боку, чакаць, ну, чакаць, як кажуць, чакай Пятра, сыр з'ясі. Актыўнае дзеянне, но, на мой погляд, заўсёды лепш за пасіўнае дзеянне. Ну, да чаго прывяло актыўнае дзеянне Каліноўскага і яго паплечнікаў? Да чаго прывяло пасля Другой сусветнай войны вось зялёных братоў дзеянне, антыкамуністычныя вот это паўстанні? Так скажуць, вот до гэтага і прывядзе. Але разумееце, ізноў жа прадаваць, как это, торговать сослагательным наклонением — дурной тон. А что было б калі? Мы ж не ведаем, что было б калі. Мы можем разважаць толькі датычна таго, што ўжо здарылася. Таму як бы як здарылася, так здарылася. Тут хутчэй за ўсё няма такіх экстрапаляцый, что калі б мы сядзелі, а калі б мы не сядзелі, а калі б мы так зрабілі. То бок той, хто прадае «калі б», ну, хутчэй за ўсё ён хлусіць сам сабе ў першую чаргу. Так все ж таки, спадар Сергей, як футуролог, скажите мне. Я тэхнічны футуролог. Тэхнічна падыдзіце до гэтага пытання. Я так жартую, вы так сур'ёзна ўсё это успрымаць. Правильно, трэба сур'ёзна до гэтых пытанняў ставіцца. Але глядзіце, вот мы разважаем про нейкія нацыянальныя каштоўнасці, про тое, что ну, для нас падаецца важным там мова, культура, гісторыя, вось гэтыя камяні. Але калі мы глядзім на сучасны свет, на ты развіццё тэхналогій, на глобалізацыю, на трансатлантычныя карпорацыі, касмічныя караблі Маска вон ужо бараздзят акеаны і гэтак далей, а мы тут с этими камянямі выстраиваем сабе нейкія муры і такія: ну, там глобалізацыя, да, а мы тут вот зато по-беларуску, зато вот мы тут за нацыянальнымі каштоўнасцямі. То есть вот ці час? Ну, а чаму вы лічыце, што гэта замінае адно другому? Напрыклад, быць таленавітым інжынерам і ведаць сваю гісторыю, мову. Я вось увесь час, напэўна, спасылаюся на Барыса Кіта, свайго як бы земляка і, напэўна, самы такі эталонны, любімы прыклад навукоўца, выбітнага навукоўца, які захаваў у сабе неверагодную беларускасць. Ну, то бок беларус Кіт — это вось Барыс Кіт, это беларус такі, як бы, гэта навагручанін такі, вельмі ён мне падабаецца. Яму не замінала запускаць касмічныя караблі амерыканскія на месяц. Беларуская мова, веданне сваёй культуры, сваёй гісторыі і дапамога сваім землякам. Вось можна арыентавацца на яго. Калі Барыс Кіт змог, то зможа кожны з нас. Я б не раздзяляў гэта так. Нацыянальная свядомасць, яна ніяк не замінае, ну, як менш, яна ніяк не замінае прафесійнай свядомасці і прафесійнаму досведу, а на мой погляд, яна нават і стымулюе яго. Бо калі ты усведамляеш себе, что ты вось беларус, за табой ёсць бэкграунд нейкі гістарычны, як бы табе ёсць чым ганарыцца, ну дык табе і дасягаць прасцей. Для цябе, ты хочаш вынесці і распавесці про тое, что ты беларус, як бы, да, сваімі справамі. Так і патрэбна рабіць. Просто выходзіць і казаць, ну там, я не ведаю, не публічна нават, что вось это я беларус, беларус, беларус. Окей, хлопцы, і что? Ну, то бок людзі, напрыклад, якія нічога не зрабілі, акрамя таго, что сказалі, что я беларус, яны даверу не атрымоўваюць ці атрымоўваюць менш. А калі мы бачым, што нейкі хлопец, які распрацаваў неверагодны рухавік, неверагодную нейкую аплікацыю ці нейкі сервіс, да, ён кажа: «Я беларус», і беларусы — гэта знак якасці, якое ўражанне гэта робіць на людзей? Уражанне то робіць, а чалавеку вот гэта навошта? Ну вот калі ён не заганяецца там тэмамі на там ідэнтычнасці, там свядомасці, ўсяго астатняга, ну, ён хороший чалавек, ён хороший навуковец, ён супраць войны, ён там за дэмакратычныя выборы. А вот гэта его не хвалюе абсолютно. Ён вынайшаў ўсё адно гэты там рухавік, ён там зрабіў адкрыццё у галіне калоіднай хіміі там ці яшчэ што-небудзь, там карабель запусціў, просто як чалавек сусвета. І не гаворыць, что я беларус, просто гаворыць: «Я такі вось маладзец, я чалавек, я там грамадзянін планеты Земля», і ўсё. Это вельмі мала такіх прыкладаў грамадзян свету. Таму што чалавек — істота сацыяльная, яму заўсёды, ну, ёсць, напрыклад, захворванні накшталт аўтызму, яшчэ некаторых там як бы фізіялагічных такіх змен у мозгу, калі чалавеку сапраўды соцыум не патрэбны. Але десяткі даследаванняў ёсць, якія паказваюць, што чалавек не можа нават онлайн увесь час, яму патрэбна офлайн сустрэчы, яму патрэбна камунікаваць з людзьмі, бо тады не парушаецца ні гарманальны яго статус, як бы, не фізіялагічныя нейкія параметры. Мозг правильно працуе, калі ты камунікуеш. Не, дык камунікуюць. Вот возьмем умоўнага айцішніка беларуса, ну вот які жыве ў Мінску, не будем казаць беларуса, не жыве ў Мінску, грамадзянін Беларусі, і яму бліжэй, бо яму ёсць пра што гаварыць з якім-нибудь умоўным айцішнікам з Камбоджы, і яму больш прыемна з ім гаварыць, чым с соседом по пляцоўцы. Пытанне: чаму? Ну бо няма пра што з ім гаварыць. Ну, шчыра кажучы, я не магу як бы агулам адказваць за ўсё, але вось калі браць сябе, то я калі вось тут чую, напрыклад, беларускую мову, я чую тут расейскую мову, я чую тут украінскую мову, я чую тут польскую часцей мову, як бы, да. Але калі я чую беларускую мову, мне неяк цяплее ўнутры, як бы, да. І можа, гэта ізноў жа тая памылка выжыўшая, але тых, хто размаўляе беларускай мовай, вось я бачу заўсёды нейкія прыемныя людзі, светлыя твары. Чаму так здараецца? Можа, гэта моя нейкі статыстычны пузыр. Ну і мне хочацца кожны раз, калі я бачу беларусаў, падысці да іх і пазнаёміцца просто там: «А дзе вы, хлопцы, там жывяце, чым вы займаецеся?» Як бы. То бок можа, я дэфармаваны і не магу адказваць за ўсех сапраўды, як бы за грамадзян свету. Потому что, як я ўжо казаў, та мелкасёрова казаў, што я ў дзяцінстве, мяне дэфармаваў Арлоў, і таму як бы я дрэнны прыклад такі не сярэднестатыстычнага беларуса. Таму як бы я магу памыляцца. А мне падаецца, што заўсёды, ну, гэта вось як імпрынтынг, умоўна кажучы, як ты да маці там, напрыклад, першая асоба, якое бачыць дзіця, як бы яно успрымае яе як маці, это так званы синдром утёнка. І ўжо потым адносіцца ў яго на інстынктыўным узроўні давер да гэта. Так же ж вось і з беларусамі. Ну, у мяне інстынктыўны давер нейкі да беларусаў. Гэта можа і дрэнна, таму что шмат махляроў розных, якія могуць маніпуляваць вось гэтым пачуццём і хлусіць людзям. Але, ну, вось у мяне так, у мяне як бы нейкі імпрынтынг. Я калі бачу беларусаў, то мне адразу неяк вот я асацыюю это ізноў жа з Барысам Кітом, там, з Навагрудскім замкам, і ўжо мяне можна грошай выцягнуць. Але калі вот взять нават гэтую катэгорыю грамадзянаў Беларусі як навукоўцы там ці, скажем, супрацоўнікі там розных інстытутаў навуковых, акадэмій і гэтак далей, здаецца ж, разумныя людзі, вот усё любяць. А колькі ў іх нацыянальнага? Вельмі мала. Асабліва я, дарэчы, гэта «Нашай ніве» быў у мяне матэрыял, вельмі добры матэрыял пра знішчаную беларускую навуку, знішчаную Лукашэнкам беларускую навуку. І я вось казаў про тое, што нацыянальная свядомасць, 20-ы год, ізноў жа пратэсныя навукоўцы. Я як бы вельмі шмат увагі удзяляю менавіта пратэсным навукоўцам і рэпрэсіям навукоўцаў беларускіх, потому что гэтым больш, ну, ніхто не займаецца. Вось, як вы кажаце, 4 гады прайшло, пачынаеш шукаць, толькі мае матэрыялы. Ну як такое можа быць? Вось, і, значит, я відавочна заўважыў, што найбольш рэпрэсаваныя былі гуманітарныя накірункі. Гэта вось, ну, гісторыкі, філолагі, там яшчэ як бы генетыкі, прынцыпе. А хімікі, напрыклад, нейкія фізтэхнікі — ціха. А чаму? Это тое ж самае, як у спорце хакеісты. Чамусьці вот яны ніякім чынам не высунуліся. І адказ такі ж: таму што вось гэтыя накірункі, яны былі больш запатрабаваныя в асноўным расійскімі прадпрыемствамі нейкімі, яны жылі за кошт расійскіх грошай, за кошт расійскіх сумесных праектаў, рабілі штосьці для космоса, для военпрома і працягваюць зараз рабіць. Зараз так агулам акадэмія жыве толькі за кошт ваенных замоў. І зноў жа я кому-то казаў про тое, что размаўлялі там с хлопцам, і я пытаюся: «Ну як зараз вам там?» Ён кажа: «Жывём так, як ніколі не жылі». То бок яны зараз, калі ідзе вайна, калі быў 20-ы год, яны ну, па грашах жывуць лепш, чым 90-х нават там. Ну вот глядзіце, вы только что мне рассказывали про тое, что чалавек спажывае прапаганду, і вот, ну, у яго ж павінна гэта атручванне адбыцца, разуменне того, что ты ясі лайно. А вот люди жывуць за грошы, на крыві. За грошы, так. Ну, тут это ж такая справа, гэта справа, яна звязаная, акрамя прапаганды, яшчэ з выхаваннем, разумееце? Як бы калі бацькі табе з дзяцінства не распавялі, што ёсць белае, што ёсць чорнае, у 40 гадоў ты ўжо чалавеку гэта ў галаву не ваб'еш ніяк. Гэта ў дзяцінстве, это імпрынтынг, менавіта каб ты разумеў, і гэта паказчык якасці бацькоў. Бацькі, якія ў першую чаргу табе вучаць тебе, што чорнае, што белае. Я вельмі як бы удзячны сваім бацькам, што яны мяне гэта навучылі, яны гэта прывялі мне. Ну, ёсць яшчэ і полутона. Няма полутаноў пасля 20-го года, як я кажу, няма шэрага, шэры знік, ёсць чорны і белы. Ну, 22 год, тое ж самае з вайной. Няма, не все так адназначна, ёсць толькі чорны і белы, шэры колер знік, стала прасцей. Таму як бы зараз, ну, я не бачу полутаноў. Гэта, ведаеце, як, ну, я катаваў там Калеснікаву, але ж мне трэба было чатырох дзяцей карміць, як бы, да, у турме працаваў. Ну, понять и простить. Нет, не понять и не простить. Ну, это моя работа, да і асабіста нічога не маю, ну вот. Есть такі фільм Загадалі, яшчэ один аргумент. Да, ёсць такі фільм цікавы пра Асвенцым, і там сэнс яго, не памятаю назву, сэнс яго ў тым, што некі як бы журналіст пытаўся у працаўнікоў Асвенцыма: «Ну як жа ж, вы ж бачылі, што яны паляць людзей у гэтых пячах, і у вас вось дом, за сцяной гэтыя печы, крэматорыя, трубы, як бы, і як так, як можна жыць?» Яны кажа: «Мы просто не глядзелі ў той бок». Так же ж і тут: Ну а что? Ну, гэта моя праца, я гэтага не разумею, і я лічу, что такія людзі павінны быць пакараны. Незнание закона не освобождает от его ответственности, а чалавечага закона неведанне як бы удвайне не павінна без нейкай адказнасці быць. Такія людзі павінны быць асуджаны, яны павінны зразумець, што яны зрабілі, і перадаць гэтыя веды сваім дзецям. Інакш варыянтаў ніякіх няма. Зараз няма шэрага, няма ніякіх паслабленняў, і наша памылка, якая прывяла до 20-го года, у тым, што памылкі савецкіх часоў. Сталінскіх рэпрэсій. Не было запыта у народа, каб гэта ўсё вскрылася, каб это пачварны нейкі фурункул вскрыўся, і таму пашло запаленне ўсяго арганізма. Вось гэта пытанне, вялізная праблема, таму што краіны, якія пазбавіліся, адрэзалі гэту гангрэну, но яны жывуць недрэнна: Чехія, Польша, Прыбалтыка. Яны як бы пазбавіліся ад этого. Беларусь ад этого не, нават Украіна як бы першы такі важлівы крок для таго, каб стаць на шлях фармавання нацыі, на мой погляд, гэта абсалютная крыштальная адчыненасць былых памылак. Все архівы КДБ, все архівы рэпрэсій, все павінна быць адкрыта. Зараз жа можна это просто выкласці ў інтэрнэт, як вось тыя базы даносаў КДБ ці базы нейкіх даносчыкаў, якія тэлефанавалі ў 20-м годзе, і людзі самі вырашаць, што за тым рабіць. Самы просты варыянт. Але адкрытасць павінна быць 100-адсоткавая, каб нацыя ведала ўсе пачварныя гэтыя злачынствы, каб кожны мог іх знайсці. Бо вось такі прыклад невялікі про тое, что мне одна знаёмая, яе рэпрасавалі сваякоў, ну, яшчэ як быў тыя годы, сваяк быў это яе потым рэабілітаваны, і яна захацела ўжо ў наш час атрымаць яго справу, там нейкія дадзены па яго справе. Ёй адказалі з КДБ, что, ну, написала запыт про тое, что інфармацыя гэта засакрэчана, бо там можа пашкодзіць нейкім рэпутацыйныя рызыкі, нешта вот такое. Это вот сур'ёзна, это ў Беларусі, як бы 21 стагоддзя. Не, то бок першы крок — зрабіць все адкрытым, максімальна адкрытым. Хай грамадства, хай вось нейкі такі грамадскі розум аб'яднаны вырошвае, што за тым рабіць. Ніякіх там паслабленняў, што ў мяне сям'я, у мяне дзеці. Просто зрабіць адчыненым, адкрытым, каб все бачылі, каб все это чулі і все ведалі. І потым глядзець, магчыма, праз нейкі час сістэма сама збалансуецца і людзі самі вырашаць, агульным такім эгрэгарам вырашыць, што за тымі злачынцамі рабіць, як іх пакараць. Не баіцеся грамадзянскай войны? Не будзе грамадзянскай войны. Беларусь занадта малая краіна, у нас няма раздзялення. А як вы увогуле ставіце да таго, что без крыві зменаў ці там, скажем, каштоўнасці там зменаў не адчуюць людзі? Ну, я не ведаю прыкладаў, дзе без крыві гэта атрымалася зрабіць просто ў гісторыі. Але, як казаў Караткевич, рабіце немагчымае, рабіце тое, што ніхто не рабіў, так пераможаце. Паспрабаваць можна, на мой погляд, і шансы ёсць. Ну, у 20-м паспрабавалі. 20-м паспрабавалі як бы, але тут пераменная под назвай Путін была. Гэта не чысты эксперымент. Іншая справа, як гэтай пераменнай пазбавіцца і ці здольныя беларусы пазбавіцца гэтай, я не ведаю, хацеў сказаць стрэмкі, але гэта, відаць, уже не стрэмка, а цэлы нейкі лом такі, які сядзіць праз усё тело, рускамірскі нейкі, рускай нейкай заразы там, інфекцыі. Разумееце, чым справа? Вось, ну, я ж таксама казаў пачатку нашай размовы про тое, што вельмі вялізная доля расійскіх наратываў займае частку ў душы беларуса такого сярэднестатыстычнага. Чым мы там заменім? Выкінуць гэта можна, але патрэбна нешта, каб было замяніць, бо свята места пуста не бывае. Як бы калі мы забяром гэтыя расійскія наратывы, нам патрэбна нешта, што мы туды маглі б памясціць і людзі гэта прынялі бы. І над гэтым патрэбна думаць, што мы туды памесцім, якое, скажем, якія ідэі, якія як бы думкі, якія там эмоцыі мы туды памесцім. І тут відавочна, што спасылкі, вечныя спасылкі да гістарычнага мінулага не працуюць, яны ўжо не працуюць. Ну, людзям, ну, так там распавядаюць пра ВКЛ, пра Міндоўга, пра Грунвальдскую бітву тысячу разоў, але, ну, людзям гэта як бы не асабліва заходзіць. Не асабліва заходзіць. У гэтым сэнсе мне падабаецца такая канцэпцыя, ізноў жа не памятаю, дзе я это чуў, можа, у Ліпмана нават, про тое, что палітык правільны, як бы палітык ідэальны, павінен маляваць малюнкі будучыні і вось гэтымі малюнкамі будучыні запаўняць вось гэту пустоту. Пакуль у нас няма такіх палітыкаў, якія малявалі бы прыгожыя нейкія, вельмі такія кранаючыя і шчырыя малюнкі будучыні. Я такіх палітыкаў не бачыў і не чуў. І каб яны яшчэ ў нацыянальныя фарбы былі размаляваны. Безумоўна, патрэбна гэта ўсё прыцягваць неяк. Чаму гэта немагчыма без нацыянальнасці? Ну, тут на самой справе это відавочна, таму што калі нацыя размываецца, то і краіны няма. Калі ты амерыканец там ці паляк, ці яшчэ не ідэнтыфікуеш себе з беларусам, то тебе за это ўраўнення, ці ёсць сэнс тебе ўлічваць в этом уравненні? Не. Таму таких людзей, ну, іх немагчыма будзе выкарыстаць. І нават калі вельмі адмысловы палітык, які будзе маляваць нешта вельмі прыгожае, ён такіх людзей у тэорыі выкарыстаць не зможа. Але такія людзі, убачыўшы гэтыя малюнкі, могуць вспомніць, што яны беларусы знянацку. То бок вось звяртаемся ізноў да таго, што нацыянальная ідэя — гэта тое, што робіць жыццё чалавека больш лёгкім, больш камфортным, больш зручным у дадзеным часовым этапе часу. Як бы, калі яны бачаць, што ага, мы хочам жыць у такой будучыні, яны адразу вспомняць, што яны беларусы. Гэта вось я дакладна ведаю, і адразу зразумеюць, што ім патрэбен беларускі пашпарт. Там успамінаецца адразу мне выступ Бабарыкі, не скажу дакладна дзе, ну, дзесьці вось самых першых, як толькі ён пачаў сваю кампанію, я некалькі стрымаў его глядзеў, можа, ў Віцебску ён гэта казаў, можа, ў іншым горадзе, але там мяне акранула такое выказванне про тое, что зробім, ну, что-то там, зробім так, что быць беларусам будзе так жа ж ганарова, як зараз ганарова быць японцам ці амерыканцам. Мне так спадабалася гэта, что вот, ну, цікава так, як бы кожны амерыканец, он вельмі ганарыцца тым, што он амерыканец. І вось я думаю, Бабарыка прадае цікавую будучыню. Да, адзінае, што нацыянальныя афарбоўкі ў яго будучыні не было. Ну так, але і мне ён ведаеце, што? казаў, што спачатку эканоміка, вот калі я стану прэзідэнтам, спачатку эканоміка, а там, можа, гадоў праз 5, 7, 10, калі дойдуць руки, тады ўжо там культура, мова, там що стаць. Я магу яго зразумець, як бы Бабарыка крызісны менеджер, то бок это тэхнар, ён жа як па адукацыі мехмат. Я ведаю матэматыкаў вельмі шмат з мехмата, я іх безмежна паважаю, тому что гэта людзі абсалютна тэхнічнага склада розуму. І Бабарыка, хутчэй за ўсё, таму і казаў, што для яго, па-першае, эканоміка, ён жа яшчэ фінансіст, а па-іншае, все астатняе. Але Бабарыка не ўлічваў тое, што я вам кажу, інфармацыйнае грамадства. Як бы, не ўлічваючы інфармацыйнае грамадства, не выкарыстоўваючы нацыянальныя наратывы, ты просто размыеш это ўсё. Ну, немагчыма будзе ўтрымаць незалежнасць краіны. Навошта нацыя? Каб краіна існавала як незалежная з'ява. Ты не зможаш, ну, кім ты, вагнераўцамі будзеш ахоўваць мяжу, як бы, каб утрымаць, каб просто не распаўзаліся людзі, каб не была міграцыя, як бы? Таму Бабарыка гэта не ўлічваў, але, магчыма, бы і ўлічыў, ён разумны чалавек. Ох, цікава з вами гаварыць, але, на жаль, трэба паціху завершаць. Таму давайте мы такой, можа быть, бліц. І ўсё ж такі, новая Беларусь і рэжым палітычны у гэтай Беларусі, на ваш погляд, які нам больш адпавядае нашай будучыні? Гэта краіна там прэзідэнцкая, парламенцкая, анархія, манархія, княства літоўскае? Парламенцкая дакладна, ніякіх прэзідэнтаў. Гэта, мне здаецца, ўжо для многіх стала чырвоным сцягам такім, прэзідэнт як кляймо. Таму парламенцкая, безумоўна, рэспубліка, ніякіх прэзідэнтаў, ніякіх, ну, вось празрыста ўсё, каб маглі людзі выбіраць, каб маглі бачыць, каб мы маглі змяніць, калі штосьці не падабаецца. Вось як у Польшы, бачыце, калі зараз былі выбары, шмат якія беларускія медыа там пісалі: «Глядзіце, можна змяніць, можна просто взять і змяніць». Я вось хочу, каб про Беларусь так жа ж казалі мы калісьці, што, глядзіце, блин, можна просто взять и изменить дрэннага менеджера. Что такое прэзідэнт? Гэта менеджер. Вось у гэтым сэнсе, ізноў жа, мне падабаецца такая ідэя пра ўзрост грамадства. Вось калі мы параўноўваем еўрапейскае грамадства і беларусаў, еўрапейскае грамадства — гэта грамадства, ну, ангельцы, напрыклад, так, тым великобрытанцы, яны дарослыя людзі выбіраюць сабе менеджера, які павінен зрабіць іх жыццё больш камфортным, вырашыць іх праблемы. Беларусы — гэта дзеці, ім патрэбен бацька, ім патрэбен цар. Ну, гэта, дарэчы, расейцы таксама, бацька цар, які яны не хочуць самі думаць, яны хочуць, каб за іх падумалі і все зрабілі, а каб яны маглі просто спакойна адпачываць. Вот я хочу, каб беларусы выбіралі менеджера, які рабіў бы іх жыццё лепшым. Як вось палякі для палякаў, яны як бы все робяць там, дзе я бачу надпіс: лавачка, калі нейкія кветкі пасаджаныя, і написано типа «Полякам для поляков». Думаю, ну як міла. Вось калі беларусы будуць рабіць для беларусаў самае якаснае, самае лепшае, выбіраць тых жа менеджераў, самых якасных, самых лепшых, і в гэтым сэнсе ніякі прэзідэнт там не патрэбен. Адзінае, что баюся, каб это грамадства, юнак там, дзіцё, подлетак, не выбрала сабе, ну, нового, але Лукашенко, які вот будзе ўсё рабіць такого апгрэйджанага Лукашенко 2.0. На жаль, вы вельмі такую непрыемную тэму закранули. У фейсбуку, дарэчы, мне здаецца, было абмеркаванне про тое, что ёсць магчымасць, что зараз людзі, убачыўшы вось гэты гвалт, убачыўшы тыя дзікунскія рэпрэсіі, якія былі, яны выберуць дэмакратычнага лідара. Так, дэмакратычны лідар, які камунікуе з Еўропай, пачынае ўводзіць нейкія меры стабілізацыі эканомікі, разваленай, выпаленай абсалютна эканомікі. Гэта жорсткія меры, якія людзьмі, канешне ж, не прымаюцца, і людзі кажуць: «Пры Лукашэнку было лепш». Рэваншызм. Ну, так было ва ўсёй Еўропе ўсходняй. Ну, так, 5 год, то бок даюць, вот з кім это абмяркоўвалі, не памятаю, даюць 5 гадоў, что 5 гадоў типа вытрымаюць лідары дэмакратычна, а потым будзе рэваншызм. Вельмі высокая верагоднасць рэваншызма, что пры Лукашенко было так, а пры Лукашенко было так. То бок людзі ж, агульная свядомасць такая натоўпу, яна невялікая, інтэлект натоўпу вельмі маленькі. Вось, і яны разумеюць простыя такія рэчы, что там паесці, паспаць. Яны не разважаюць на ўзроўні доўгатэрміновых разлікаў футуралагічных. Трэба больш футуролагаў. Вось я у гэтым сэнсе, мне вельмі падабаюцца Крук, наш эканаміст, як бы, які перыядычна дае каментары менавіта футуралагічныя. Гэта вельмі каштоўна. Шмат хто разважае про тое, што было учора, про тое, што сёння, пераліваюць у гэтыя навіны, і вельмі не шмат людзей робяць прагнозы і спрабуюць маляваць будучыню. Вось трэба іх болей. Гэта каб былі эканамісты, фінансісты, нават тыя ж філолагі, якія маглі б сказаць, што калі мы зараз адмовімся ад мовы, то мы атрымаем вось гэта, калі мы прымем мову, калі мы станем нацыянальнай дзяржавай, то мы атрымаем вось гэта. Разумееце? То бок вот такія прыклады з намалёванымі малюнкамі будучыні. Вось гэта зараз патрэбна вельмі ў інфармацыйным абшары беларускім. Дзяржаўная мова якая і колькі іх мусіць быць? Беларуская 100%, ангельская і, мабыць, расійская все-таки. Але все дакументаабарот, ну, вся дакументацыя павінна безумоўна весціся на беларускай мове. Не можаш вывучыць беларускую мову — до відзення. Люстрацыя мусіць быць? Абсалютна. Ці прымуць ось нас, з'ехаўшых, праз пэўны час, калі муры рухнуць, тыя, хто увесь гэты час знаходзіўся ў Беларусі? Людзі прымаюць, я лічу, што людзі ўсё ж такі, большасць прымае па дзеянням і па прадукту. Калі мы, з'ехаўшыя, беглыя, мне падабаецца это беглая, як мукавошчык назваў неяк там, беглыя хімікі Бесарабы, ён сказаў, калі мы зможам ім прапанаваць прадукт, нашы веды, якія мы, бо тут людзі безумоўна развіваюцца. Я вось гляжу па сваіх сябрах, як бы, якія просто расквітнелі. З'ехаўшы, расквітнелі людзі, як бы знаходзяць нейкія новыя накірункі, новыя погляды, свежыя, і яны, калі прывязуць это ў Беларусь і змогуць імплементаваць для карысці грамадства, то іх прымуць безумоўна, ніхто нават не вспомніць, што там яны былі з'ехаўшы. Але калі ты прыязджаеш як нахлебнік і нічога не нясеш з сабой, ну, конечно, может быть отторжение. Але так ну, беларусы ж, па-першае, талерантныя, яны прымуць любых людзей. Іншая справа, як яны будуць адносіцца, і калі не будзе павагі за тое, што что-то умееш, что-то робіш класнае, то будзе цяжкавата. Ну і нацыянальная ідэя Сергея Бесараба як гучыць? Беларусы — гэта вода. Так, пачынае как бы прыгадывацца Абдзіралович. Вода прасочваецца праз пальцы, працякае, яе немагчыма затрымаць. Але, з іншага боку, калі з'яўляецца нейкі тыск, як вось гідраабразіўная рэзка, вода рэжа і дыяманты, і самыя звышцвёрдыя нейкія металы, все рэжа это вода мягкая. Вось беларусы штосьці такое. Яны робяцца дыямантам, калі прыходзіць чорны лебедзь па Насіму Талебу. Ну, я подумаю, хотя вось нацыянальная ідэя маляваць будучыню с нацыянальным каларытам мне как бы падавалася. Ну, гэта, больш. Разумееце, что гэта ж не столькі нацыянальная ідэя, гэта ідэя хутчэй для персаналій, вось як я вам кажу, для палітычных нейкіх дзеячоў ці публічных асоб, напрыклад. Не будзем казаць палітычных, просто для публічных асоб маляваць вось гэту будучыню, малюнкі, але не забываць, адкуль ты. Таму что лёгка ўпісаць насамрэч, вось як вышываначку на цішотку, вось, ну, что яе надрукаваць бы, да? І прывязаць эту беларускасць таксама не складана. Самы просты варыянт, вось як для навукоўца, напрыклад, так, чалавек, які адсылаў амерыканцаў на месяц, беларус, чалавек, які вынайшаў ракету, беларус, ну, там яшчэ якія-то прыклады. То бок беларусы — гэта тыя, хто вялі чалавецтва да зорак, да? І то бок любы астраном, любы астрафізік, любы нейкі фізік, які працуе з космосам, ён як это, паперад усім павінен быць беларусам ідэальны, да? Таму что як бы беларусы — гэта менавіта тыя, хто, калі ўжо так разглядаць як нацыю, менавіта тыя, хто рухаў чалавецтва да зорак. То бок мы ўсё-таки касмічная нацыя, як я кажу, нацыя прыборабудаўнікоў. То, дарэчы, я пісаў у артыкуле сваім, прабачце, што зацягваю, не магу не расказаць эту историю, пісаў у сваім артыкуле пра беларускія прыборабудаўнічыя кампаніі. Яны як бы частныя, іх шмат частных, ну, дзяржаўныя ў асноўным гэта заводы. І в той час, калі я пісаў, это 18 год, тады у іх быў даволі слабаваты ўзровень. Вельмі моцны ўзровень быў у прыватных кампаній прыборабудаўнікоў. І я глядзеў іх асартымент і бачу, што там вельмі цікавыя рэчы вельмі высокага ўзроўня. І я вось выдвінуў такі тэзіс, што беларусы — гэта нацыя прыборабудаўнікоў, інжынераў прыборабудаўнікоў. То бок мы можам стаць лепшымі ў свеце, дакладна, у нас усё для гэтага ёсць, лепш ёсць, але можа знікнуць, лепшымі ў свеце прыборабудаўнікамі. Калі людзі будуць чуць «беларус», ага, крутыя прыборы нейкія, крутыя прылады, як бы унікальныя прылады. Самы просты, самы унікальны такі кейс. З іншага боку, таксама цікавы, вот сказаў, як, ну, я не ведаю, там нацыянальная ідэя ці не, але вот. Во, бачыце, ну я ж вось это з языка знялі, ну. Вось у якасці падарунка і удзячнасці за цікавую размову і выдатную нацыянальную ідэю, якая ў прынцыпе пацвердзіла вось наш слоган, я і дзякую ад Еўрарадыё, праграмы «Ідэя X», ад сябе асабіста, Сергея Бесараба. І вось такая у нас выдатная размова атрымалася. Калі сумясціць вот нас з вами по характарыстыкі аднаго і таго ж вот залатога пера, нацыянальная ідэя, сфармуляваная сумесна беглым хімікам Бесарабам і гнусна праслаўленым Лукашуком, для таго, каб нам да зорак ўсё ж таки не толькі. Не толькі, але ўсім так вот разам і агулам. Дзякуй вялікі. Дзякуй, спадар Зміцер. Жыве Беларусь! Жыве вечна!